Мы зараз пойдзем, калі што, да бані. А ўсіх вітаю на сваім відэа, у чарговым відэа па цудоўнай гульні на поўдзень ад поўначы. І, дарэчы, што я абяцаў ужо ў каментарах двойчы і што я зараз мяркую зрабіць, гэта тое, што, нагадаю, у мінулай частцы мы з дапамогаю Хейзел справіліся, перамаглі велічэзнага алігатара, якога клікалі Том. І было пытанне ўвогуле, дык чаму ж такая дзіўная гісторыя атрымалася вось у гэтай 4-5 главе, падаецца, так і гэта было. Вось, о, там лісенька пабегла, пойдзем да яе таксама. Чаму ж так дзіўна? Чаму уся скверна дасталася менавіта Тому? Чаму Джалін, якая па сутнасці вінаватая была, скаардынавала ўсё і хутчэй за ўсё можна ўсё ж такі казаць пра тое, што яна менавіта забіла свайго бацьку з дапамогай Тома. Дык чаму ж яе ўсё гэта мінула, яна стала пастаркаю ў царкве? А Том у гэты ж час меў скверну і стаў негатыўным героем у гэтай гульні. І тлумачэнне тут насамрэч, адказ на гэтае пытанне ўсё ж такі крыецца ў гісторыю непасрэдна Амерыкі. Гэта падказаў мне, гэту падказку зрабіў мне ВРВ Gaming TV Buy у каментарах, і вельмі слушна. Бо ў свой час я нават не ведаў пра гэты твор, які зрабіла жанчына. У Амерыцы яна выпусціла бестселлер, які ў свой час у 19 стагоддзі вельмі, у 19 ці 18, слухайце, у 19, мне падаецца, вельмі трапна апынуўся ў тым часе, падняўшы пытанне аб рабаўладанні. Аб рабах, аб феадалах гэтых усіх, хто карыстаўся. Яна называецца «Старая хацінка дзядзькі Тома». Гэта раман пра тое, як цёмнаскуры чалавек трапіў у рабства, і ў яго быў вельмі пакручасты лёс. Таксама апісвалася жыццё ягоных сяброў, знаёмых, проста побач з ім, як раздзялялі розныя сем'і, мужа з жонкаю куплялі ў розныя феадалы, вось, рабаўладальнікі, і такім чынам разбіваліся сем'і, дзяцей адбіралі ад бацькоў, ну і гэтак далей. Вось гэтая жорсткасць уся была паказана ў гэтым рамане, і пры гэтым перусім з пункту гледжання дзядзькі Тома, менавіта так звалі галоўнага героя, усё гэта быў тыпу лёс, тыпу падпарадкоўваешся лёсу, знаходзіш у гэтым кепскім свеце максімальную колькасць добрага і жывеш менавіта з гэтым. Чаму гэты раман так моцна паўплываў на гісторыю Амерыкі? Я думаю, усе ведаюць і памятаюць пра вайну грамадзянскую поўначы і поўдня. Лічыцца нават, што гэты твор, гэты раман, ён паўплываў на тое, як паўночнаамерыканцы сталі ставіцца да рабаўладальніцтва ў цэлым. Ну і запатрабавалі, вядома, адмовы ад гэтага. Прычым тут алігатар? Пры тым, што наш алігатар, ён цалкам падпарадкоўваўся свайму феадалу. Як бачыце, ён выконвае ўсе ягоныя загады. Ён наўпрост атакуе нават дзеўчыну, ён атакуе ўсіх, каго пажадае фермер. Вось, без усялякага пытання, а ці варта гэта рабіць. Ну, то бок, натуральна паводзіць сабе як раб. І толькі калі мяняецца ўладальнік, ён выконвае загад новага ўладальніка і збівае мінулага. Чаму менавіта такая сцэна? Таму што ў грамадстве амерыканскім менавіта сёння, а шчыра кажучы, ужо з сярэдзіны 20-го стагоддзя стаўленне да дзядзькі Тома, як персанажа, як характара, як чалавека, з такімі ўласцівасцямі, якія адаптуюцца да ўсяго абсалютна, збіраючы толькі добрае, нават калі ўсё кепска, яно вельмі моцна змянілася. У сярэдзіне 20-го стагоддзя ў Амерыцы з'явілася рух, які называецца «Чорная пантэра», усе іх ведаюць, я мяркую. Яны былі вельмі радыкальныя, менавіта яны зрабілі з дзядзькі Тома негатыўным. І сёння амерыканцы ставяцца да такіх паводзінаў, да адаптавання, а не барацьбы за справядлівасць, за свае правы. Яны зрабілі з яго па сутнасці адмоўнага персанажа. Таму алігатар і атрымаў усе гэтыя вось скверну, таму ён адмоўны персанаж у гэтай гульні. Ад сябе раджу перачытаць раман, калі вы гэтага не рабілі, таму што я не рабіў, бо ў нас не было міжнароднай літаратуры, толькі расійская і беларуская. Таму гэты прабел я буду запаўняць яшчэ, чаго і вам зычу. Калі хто яшчэ задаецца гэтым пытаннем, абавязкова паглядзіце суд над чыкагскай сямёркаю. Там таксама гэтае пытанне ўздымаецца, не так радыкальна, напрыклад, як у гэтай гульні было з Томам, але ўсё ж такі пункт гледжання чорных пантэраў
ён там асвятляецца. Вось такім чынам мы і дайшлі да гэтай частцы, што ў ёй будзе. Я яшчэ не ведаю, бачыце, шэрая чапля стаіць. Цудоўная прыгожая шэрая чапля, але, на мой погляд, белая, выглядае надта прыгажэй. Тым не менш, давайте працягваць гэтую гульню, давайте, калі што, спрачацца ў каментарах пад гэтым відэа ці пад мінулым відэа, як вы лічыце самі там, і рабіце гэтыя каментары, што вы самі думаеце, ўсё ж такі дзядзька Том, як персанаж, ці ён пазітыўны, ці негатыўны. Вот. Так, нагадаю, мы ідзем, дарэчы, да бабулі. Мы ідзем да бабулі нашай Хейзел. Штосьці ў той хаце было не тое, як я добра памятаю. Там скверны было шмат, то бок, мне падаецца... О, ліса нас вядзе далей. Тут можа быць бойка, правда? Тут мы зараз гэтым і зоймемся. А нагадаю проста, што гэтая бабуля бані троху дзіўна сабе паводзіць. Па-перша, па-другое, усе ейная хата абцягнутая скверная. Падаецца, што яна будзе негатыўным персанажам тут, як і ейная хата. Так, разбитваем. Добре. Я б нам сказав більше. Чекай, а мені теж з'явилися? Ось тут же ж був шлях, правда? Угу, там є шлях. О, глядіть, павутиння нейка. Треба буде поглядіти, що там є. Ліса нас туди тягне. Давай. No way. Trey always thought he'd give his wife Bunny's ring. But she refused. Swore I was after the flood money. I'd never tell him, but I didn't want that gaudy ring anyways. We chose something more to my liking together. She doesn't talk about Dad much. Nice to know they didn't care what Bunny thought. Трохи дивне ставлення ось зараз, коли я бачу гэту історію. Треба пайти ще на той бок, поглядіти, може там нешта було. Пам'ятаєте, ліса там вела трохи інший бок. Адсюль. Ось, може там нейкий скруток був який-небудь, кому трохи гэтых пунктів заробіть на прокачці. О, думаю, что-то новое. Так, лужина. Что ты взяла? 5 пунктов яна взяла. Угу. На прокачку. Так, ну теперь там больше ничего не было. Локации стали таки, видите, больше привабными, все ж таки. Они и теплейшие по оформлению, и с кветочками все добро. Такие локации мне больше подобаются. А тут что такое? То есть рыбу водить тут.
туди. Ніяк. Стоп, стоп, стоп. Не спішайся. Так, пакуль сюди. Потім сюди. Ось гэтых мы запам'ятаємо. Так. О. Штось там есть. Сюди. There's Mike's Є. cottage. Place gives me the creeps. Ну так, так, вядома, што ў цябе ёсць мурашы па скуры. А, дарэчы, мы ж адсюль беглі, мне падаецца. Так, тут быў шлях у мінулы раз. Памятаеце, мы сюды пабеглі. Я бачу, там пячора. Вы сюды пабеглі і... А зараз тут усё зруйнавана. Рэка. Так, давай паглядзім, што там у пячоры. Хто гэта там забаўляецца, цікава. Так, што гэта нам дало? Плюс 5 нам дало ўсё. Хадзім да бані. Што моє такого цікавого буде. Давайте поглядим. Але спочатку бойка. Вороги скончилися. Давай розплітають. Now to keep going. Ох, 15 одразу отримали. Видатно. Ух, який обшар пригожий. Тільки поглядите. Навоколі якої світлої і сонячне. Так, і що у нас тут на этой локації? Пара водоспаду. Нормас. А не дурний густ все ж таки у гэтай бабці. Што я недалеко ад водоспаду свою хатку побудавала, правда? Ну, ходім уже нарешті до її у гостіки.
Што яна там прыдумае нам? Можа, чымсьці паласауе? Looks Полосуем. like a lot happened at this old place. Time to Серйозно? fill up my bottle. Ага. Прибрать рубцы на територію котеджа. Ось яно що. That's not a good sign. Ну, гэта фактычна. Дарэчы, глядзі, у цябе таксама у бабулі дрэва было з бутэлькамі. Я чамусьці раней не заўважаў. Так, ну хадзем, трэба віры. Значыцца, віры будзем вырашаць праблемы вось гэтыя. Давайте, хлопцы, дзе вы тут? Ты стой там побач, малайчын. Ходи сюда, малый. Як тобі, га? Сподобалося? Я бачу, сподобалося. Чекай, прийду. Now for another painful memory. Сапраўды, яшчэ нейкі ўспамін. Even before the accident, Hazel's dad knew Bunny didn't care for him. When his sister got her dress dirty, he was punished for letting it happen. He didn't complain life was unfair. That's just how things was. Poor Dad. Kids make mistakes sometimes. Так, калі коротко, то бок наш тата не вельмі быў паважаным у сваёй сям'і чамусьці, як старэйшы брат. Давайте паглядзім, я спадзяюся, тут ніякага максімалізму не будзе. Хочацца, каб усё ж такі была добрая жыццёвая гісторыя. Dream spot for a tea party. Kid Hazel? Так, гарбатка тут. Одное месца мы знішчылі, расплялі, а не знішчылі, хадзем. Будзем шукаць другое. Я памятаю, там з левага боку была, правда ж? I didn't know Ну, Dad had a заўважу з sister. правага боку. Стоп. Вот што я заўважу. З гэтай. Цудоўна. Які добры квятнік у нашай бабці. Так, ось другое месца. Слухайце, яны побач так, сапраўды. Я такое ухваляю. Давай. Я зараз подимуся, я тобі напхаю, паскудник ти. Где ты там? Но.
Ти не сумував, тут в одиночці, я тебе тут компанію трохи. Вибухнув, ти погляди. Поспів. А ось і я поспів. Ну, як тобі? Now for the pattern. Дайте сюди. Черговий успомін. When his sister got her dress dirty again, Trey tried to rinse her off in the water. I don't believe Hazel's dad meant to do it. He just didn't count on how slippery she'd be. Bunny never forgive him. In a way, Trey lost his sister and his mama that day. Oh no. Ахуєть. Did Mama know about this? Просто, бля. Не, ну... А як у таких випадках лічить, хто тут винуватий? Чи то дитя, якое зачмирили? Чи самое дитя, якое не улічило всього, що треба було Wonder I улічити, never knew бо about було Cherie. малое. Гэта забавка. Гэта забавка дзіцячая, да. Да. Такая, мягко кажучи, сумная история. Где третий вір, до речі, я не бачу поки що. Нешта, не... Щиро кажучи, занадто крутий поворот то бок. Троху інакше, я собі його уявляю. Неяк занадто просто аўтар уяўляюць сабе гэты выпадак, калі кажуць аб тым, што брат хацеў проста дапамагчы сястры сваёй і проста быў неакуратны. Неакуратны настолькі, што патапіў сваю сястру. Такое. І да гэтага яны кажуць, што яго лупцавалі толькі за тое, што ён не дагледзеў сваёй сястры, што яна там забрудзіла сабе сукенку ці штось падобнае зрабіла. Ну, разумееце, спадзяюся, такое. Так, ці я памыляюся, ці... Я не бачыў яшчэ трэці... О, бачыце гэтае святло? Так, вось ён. Скрутачак. Так, ёсць. Дзе вір? Дзе знаходзіцца вір? Вось. Туды. Вось калі гэтыя два былі побач, неяк было лягчэй. Так, ну хадзем. А яна і тут, слухай, усё пад бокам, усё тут на месцы. Выдатна. Я табе зараз, да. Ты, гаўняшка. Хто тут яшчэ жыве, га? Чую. Достатково не подается. Не? Мало? Ну давай. Ну давай расплетаем основной успомин. Что ж там было такое?
Parents always have a favorite, even if they don't admit it. Неправда. Bunny's favorite was her daughter Cherie, whom she'd hoped to groom into a force for passing her on one day. She wasn't watching her either. Вось гэта слушная залога. Яна ж не сачыла за сваёй дачкою, абвінавачваючы толькі ў старэйшага брата. Ну, бо так падаецца гісторыя. Мы ж не бачым усяго, праўда? Але менавіта так зараз гэта гісторыя выглядае. Курва, зараз бегчы трэба будзе. Jesus! Што тут Езу? Скажы мне. Чым я табе дапаможа ў гэтым вось свеце? Халер, колькі гэтых калючак. So loud! Давай, малая, бяжы. Ёсць, мы на месцы. Выдатна. Bunny buried every kid she brought into this world. That's gotta take a toll on you. Чаму? Што? Чаму? Яна зараз сказала, што Бані, то бок ейная бабка, пахавала ўсіх сваіх дзяцей. Гэта як? За тое, што малы патапіў сястру, яна адмовілася ад свайго сына. Гэта так трэба разумець? Ці не? Зараз давайте я наўкола прабягу. Ну што ж, хадзім у хату. Is anyone home? I guess no one's here. Кухня. И все пусто, правда? Оу. А что с дверыма? Гэта у нас Заля. Foxes crack me up. Screechy little cat dogs. Так, лісы. Тыя, якія нас водзяць, дарэчы, па шляху, каб мы не заблукалі. Bunny's really got a thing for raccoons. Янот. Чаму янот? Бачу, саваненька яшчэ. Добра, хадзім далей. Расцёўне нейкая. І партрэт. Дзедуся? Так. Don't think he would have liked me much. Ну, тут ведаеш, ты нічога сапраўды не дазнаешся зараз, бо гісторыя твоя тычылася выключна Бані і твайго бацькі. Таму заяўляць, што ты яму таксама не спадабаешся, як і Бані, гэта не тое. І, дарэчы, давайте узгадаем, што Бані, калі мы сюды прыйшлі у другой часціне ці ў першай часціне, яна нас прыняла. Яна не кінула нас вонкі. Лугар нейкі з'яўляецца ў нас яшчэ пры гэтым пры ўсім.
Лікантропы жанчыны, то бок ваўкалак, калі мы кажам па-беларуску. Што Bunny looks там? so proud of her. Яна ёй ганарыцца. Яна яе проста кахае, давай так казаць усё ж такі. Бані, магчыма, заўсёды хацела дзяўчынку, тут пытанняў няма. І зноў кураком. О, янот. Taxidermy? That's creepy fancy people stuff. Я з табою згодны. Каб рабіць гэтых пачвар, захоўваць сабе, то гэта такое Mama was сабе. always sorry we couldn't хобби. afford piano lessons. А бачыце, дарэчы, заўважце, што яна назвала гру на піяніна як баўленне часу толькі для багатых. Так жа ж, вось гэта зноўку нейкае такое адрозненне нашае, еўрапейскае, ад амерыканскага. Невялічка, але ўсё ж такі розніца. Так, потым давайце туды зойдзем. Можа, тут штосьці яшчэ ёсць. Зачынена. А вось гэта, я так мяркую, спальня гэтай дзяўчынкі. Fit for a princess. Dad never moved past it, did he? Тата, ты маеш на ўвазе твой тата ці твой дзед? А, во, вір. Мы бачым вір. I bet that tree made for a nice view once. Ой, всё, значыцца, нам туды трэба будзе ісці. Хадзім паглядзім, што там было ў гэтым закуточку. There's so much I never got to know about you. Гэта цацка? У выглядзе вепрука. Так, глядзіце, гэта ж вепрук. Цацка ў выглядзе вепрука. У дзяўчыны You're both so little. простая лялька. У выглядзе чалавека, а тут вепрук у ейнай бацькі быў. А гэта Can't believe that's Принца. you, Dad. То бок заўважце зноўку канцэнтрацыю гульні на адносінах мама і дачка. Вось такі пункт велічэзны, я б сказаў, не тое каб кропка, а нават пляма. І пры гэтым пры ўсім у ейнага таты вісіць партрэт. То бок можна дапусціць, што тата таксама вельмі моцна любіў сваю сястру. Definitely Bunny's room. If she's hiding something about Molly, it should be here. Гэта ўжо Always старая so баня. put together. Guess it helps her keep going. Такая. Падаецца, гэта дэталь, якая не варта ўвагі, што яна заўсёды добра апронутая. She loves a sketchy bookshelf. Гэта зразумела, зараз мы там паглядзім. So many of her with Cherie. So few of her with Dad. Шэры. Выглядае на тот жудасны, правда? Я пра бані зараз. I bet Bunny's wedding was the talk of the town. She did А look чаму pretty. яна адная тут? Хтосьці робіць у святочным выглядзе сваім толькі адныя фота, без... Падыдзі. Без мужа. Restorative, element, grand, tapestry? Цікава толькі навошта. Oh, Bunny. Can't remember when I stopped dreaming about Holy. What kind of person needs a room like this? Як хто? Твоя бабка. Знікла асоба нейкі. Those poor missing kids. Could have been Molly's doing. Hang on, Dad? You went missing too? Так. Там тата таксама быў. Чырвоныя Ray гэтыя Howard. ніці. Памятаеце, She found out hugging была Molly's not just a Молі, scary story for Молі танк, kids. якая забірала дзяцей. Ён жа ж таксама там казалі пра тое, што яна забрала тата. Угу.
Chloe Drudge. Так, і тут що у нас? Hey, that's my distaff. Patterns too. Where'd she get all this? Дзіўнае пытанне, калі ты ўсё сваё абсталяванне знайшла менавіта ў гэтым доме. That's a big ass feather. What the hell? Why is Laurent in those pictures? Так, ну давай сюди. That's a chunk of Benji. All this research on the walls too. She was serious. What is Пытанне Bunny толькі up о to? матывах. Што ж яна хоча гэтым дасягнуць? You just can't get enough of my hospitality. I'm sorry. I need to find Hug and Molly. Do you? What would you want with Hug and Molly? She took my mama. Her red yarn was all over our house. You've been keeping secrets. Why didn't you ask before? I did. And you didn't help. You can see strands. And now you're looking for a creature. You're a weaver, aren't you? Гэта не адказ на Strange. моє питання. Your mother never mentioned it. Or maybe not so strange. I guess we know each other's little secret now. Are you a weaver too? Oh dear. Типу яна подобна Why на don't її. we have some tea? Oh, let me get you some fresh clothes. My pig factory is no place for a girl like you to be cavorting. Що At least собі? it's clean. Ось гэта вигляд. Now, what do you know about hugging Molly? I know she takes children and leaves red yarn. And I've heard that you know a lot about her. Yes. She stole your father once when he was young. Really? How'd you find him? Oh, Molly meant for me to find him. Trey was just bait, you see. It was me she wanted. Molly can't abide weavers because we mend the chaos her kind likes to create. You don't think. That Molly took your mother to lure you? Yeah. I never found where Molly really lives, but I suspect Laurent Baptiste knows. Laurent from the juke joint? Friend of yours? Friend of Mama's. Curious. Laurent won't talk to me. I seem to have an unfortunate reputation among his crowd. I could try. The garden gate will take you to his place. Do let me know how it goes with Molly. I'd be most indebted if you find her. Oh, I'll find her. Не виглядає яна як на поплечника. Вибачаюся, але все ж I таки. can get Mama back. Awake all night to hear you breathe. I count your breaths as you dream. And at the end of dreams, Гэта Банні співає? you grieve. Добре, побігли. But now Але все ж таки я вельмі недовірливо ставлюся до Бані. go on. What's that freaking blowfish talking about now? Thorn stuck in his paw. We're scared that overgrown gator. Not one bit. And then she went right in that house. So I said, Bunny Flood will fillet you as soon as look at you. Ліс. Oh, Hazel! Well, nice duds. You Питання been в нема promoted таке at the є. Piggly Wiggly? Oh, hey, Mr. None of the Floods, come to the cottage. Oh, you don't mean. You run into Bunny Flood and live to tell? Mm-hmm.
and she's helping me find Hug and Molly. Oh, out of the goodness of her heart, I'm sure. So what, Згоден. y'all in cahoots now? First off, cahoots. Second off, there's nobody I'd rather be less cahooting with. She always did want to get her hands on a weaver. I think I can handle my own grandma. So now you're a flood. No, I wouldn't have helped if I'd realized. If I'm a flood, it's in name only. And if my last name makes Bunny believe that I'm on her side, then I'ma use it. Well, you sure can scheme like a real flood. But you sure it ain't Bunny using you? I can take care of myself without your help. I do need to get to the juke joint. Could you maybe? Oh, you don't need my help. No, you a fancy flood weaver now. I wouldn't want to get your new dress all slimy. I didn't mean... No, you take the path. There's a tree up yonder you should see. Bunny visits every year on the same day. Might tell you a little something about who you're in cahoots with. Hey! Цікаво. Ось гэта дык нумар. А ты, малая, задуматься павінна. He's worrying about the wrong thing. Bunny ain't nearly that bad. Our life force moves from thing to thing. In the orchard, tree is cradled, safe inside, safe inside. That's the tree Catfish met. Oh, Bunny. Bring me flowers every spring, every spring. See, nothing's ever really lost. Our life force moves Is that a... from Baby. thing to thing, Ді. but without your child, Так, малою плаче. time is slow, so slow. In the orchard, Треба роздиматися сюди. bring me flowers. Мені подається, ці мог туди пройти. Ні? See, nothing's ever really lost. It's like the tango itself is crying. They say the soul lingers a bit with the body it belonged to. And so it was with Bunny's baby Cherie. Bunny's dream of crafting her daughter into her own likeness, a power spun of unnatural means, was shattered. But she never lost hope she'd bring Cherie back to life someday. She stole the Benji tree's heart for its magic, to keep her daughter trapped here instead of going where it is baby souls go. I don't think she ever considered what Cherie would have wanted. Did Bunny steal magic from Benji's tree? She must have been desperate. Whoa. No wonder Bunny comes up here in secret. Sorry I woke you up, baby Sherry. You hush now. Going back to sleep, okay? See, nothing's ever really lost. Lost. Ну что ж, глава пройшла.
While searching Bunny's cottage for clues about old Molly, Hazel glimpsed her grandma's past and felt sorry for her. But what Bunny did was unnatural. Sealing her dead daughter's spirit in a tree? Despite this, Hazel's powers guided Cherie to find solace in the great beyond. Following her lead, Hazel sought Laurent Baptiste, who knew old Molly's whereabouts, but Hazel wasn't keen on seeing him again, given a moral history with him. Better get to the juke joint so I can get back to pretending Laurent doesn't exist. Ну ўсё, спыніліся. На гэтым часціну мы гэтую завершым. А гісторыя супярэчлівая дастаткова. Якім чынам Бані даведалася, як што рабіць, не зразумела. Шчыра кажучы, не хапае дэталяў. Штосьці прыхавалі тут гэтыя сцэнарысты, каб мы самі сабе дадумлялі гэтую гісторыю. Але адначасова і жорстка, адначасова і загадкавая гэтая гісторыя. Дзякую вам вялізна за прагляд. Як заўсёды, пакідайце каментары наконт маёй прамовы, што вы самі думаеце стаўленне сучаснай Амерыкі і ці варта самім беларусам таксама следкаваць гэтаму шляху. І, вядома, што вы думаеце пра гэтую гульню, таксама чакаю на вашыя каментары. Добра, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі хутка пабачымся ў наступных відэа і на стрымах. І ўсім добрага настрою, добрага дня, ці што там у вас. Пакуль.